Отца. Няхай будуть з усіми Прославленный Бог Отец и Одинородный Сын Божий, а так само Дух Святый, благодарил нас своей милосердностью. Милованные в Христе, братья и сестры, прославляем Бога у Наисвятейшей Троицы. Костел запрошая нас увойти в эту великую таямницу Божьего объявления. Святую Троицу не мы выдумали, а Бог нам объявился, как Отец, Сын и Дух Святый. Мы принимаем эту веру и ее живем. У имя Отца, Сына и Духа Святого мы охрещены. У это имя мы распочинаем каждый день, отрымливаем святые ласки и сакраменты, и у это имя мы хотим отходить с этого свету, как увести в великую таямницу Божьей любови у житті вечном. Особливым местом пробывания Бога является Евхаристия. Приходим, как наполнить сердце Божьей лаской, слухаючи Слово Божие, якое у тим же самым духу, яким было написано, хочем принять, приймаючи Єсуса Христа, который, складая себе в ахвяру Богу Отцу для нашего збавления, и наполняючи сердце Божьим Духом, Божьей любовью, який посылая нас, как мы далее протягивали миссию, обвещали доброе Евангелие и жили соправдной любовью. Нехай в делу этой Евхаристии да поможет нам прославить Бога у Троицы Наисвятейшей. Божьей милосердности доручаю святой памяти Ивана и Розалию, просячи, как добрый Бог пробачил ему все грехи и принял до вечной хвалы у небе. Просим Бога за наши грехи, как чистыми сердцами принять Божьи ласки и Божьи дары. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христе, змилуйся над нами.
помолимся. Боже, ласкавый Отче, Ты спаслал на свет Своего Сына, Слова правды и Духа освячения, как открыть людям Твою дивосную таямницу. Учени, как мы, вызнаючи соправдную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пошану одиному всемогутному Богу. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання книги Заходу. У те дні Мойсей, уставши з самої раниці, узійшов на гору Синай, як загадав йому пан, і взяв у руки свої дві каменні таблиці. І зійшов пан у облаку, і став там поблизу його, і він обвістив ім'я пана. І пройшов пан перед ним і ускликнув: Пан, пан Бог милосердний і літостивий, довготерпливий і шматмилостивий і правдивий. Мойсей одразу упав на землю і поклонився Богу і сказав: «Коли я знайшов уподобання у очах Твоїх, пане, то нехай пройде пан серед нас, бо народ гэтый твердого карку. Даруй беззаконні наші і грехи наші, і зроби нас спадщиною Твоєю». Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, радуйтесь, будьте досконалыми, сутешайтесь, будьте однодумцами,
живите ў спакоі, і Бог любові і міру будзе з вами. Вітайце адзін аднаго святым пацалункам. Вітаюць вас усе святыя. Ласка Пана Езуса Христа і любоў Бога і єднасць Духа Святого з усімі вами. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Хвала Ісу і Сину і Духу Святому, Богу, який єсть, який був і який приходить. Алілуя, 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 алілуя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Bo tak полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинородного. Как кожны, хто верить у Яго не загинул, але меў жыццё вечное. Бо не послал Бог Сына Своего у свет, каб судить свет, але каб свет был збавлены праз Яго. Хто верить у Яго, не будзе асуджаны. А хто не верить, той ужо асуджаны, тому что не поверил у імя Одинородного Сына Божьего. Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Богу, який ёсць, які быў і які прыходзіць. Весь Костёл ускликае прославление Бога во урочистость Найсвятейшей Троицы. З одного боку, треба нам великой покоры, осторожности, каб сапраўды не сказать, что усё мы про Бога ведаем. Ведаем, які Он ёсць, кім Он ёсць. Это сапраўды не так. Добра ведаем гэтую гісторыю, сапраўдную ці, можа, трохи выдуманую пра святого Августына, найбольшага богослова хрысціянства, который, як рыхтаваў сэрца, розум свой, каб напісаць трактат пра Святую Троицу, бачыў гэтае аб'яўленне ці сон, што бачыў хлопчыка, который лыжкаю чэрпаў ваду з акіяна і пераліваў яе ў ямку. Пытаецца Августын: што ты робіш? Хачу, кажа, акіян пераліць у гэтую ямку. Усміхнуўся Августын, кажа: гэта немагчыма, ты гэтага ніколі не зробіш. А это, оказывается, был анёл, Божий посланец, кажа: так як я ніколі не пералью лыжкаю акіяну в эту ямку, так ты розумом своим ніколі не зразумеешь таямницу Святой Троицы. Это великая покора, якая вядзе нас до прыняцця з верай того, что про Святую Троицу мы ведаем со святого объявления. Бог нам объявляет свое имя. Бог приходит до нас в этой таямнице объявления и хочет, как мы верой в это святое имя и закликали имя Бога. Бог объявляет себе в справах своих. Это справа створения, якую мы приписываем, перш за все, Богу Айцу. Справа Божого выбору, покликания и этого шляху до вечности, и дает нам Бог праз святые заповеди. Далее мы бачим Бога у Иисусе Христе, Сын Божий, одинородный Сын Божий, который приходит для нашего избавления. И врешті
на мінулым тыдні урачыстасць паслання Духа Святого. Духа, который з'яўляецца Духом Айца і Сына дзеля нашага асвячэння. Гэта тыя, можна сказаць, паасобныя этапы аб'яўлення вельмі выразнага у Святым Пісанні, калі мы бачым Айца, які дзейнічае, Сына, который збаўляе, і Духа Святога, які асвячае. Сённяшняя урачыстасць паказвае нам не толькі веру ў Бога, который дзейнічае знешне, і можам пазнаць гэтыя Божыя справы. Канешне, па-людску прыпісваючы гэта Айцу, Сыну ці таксама Духу Святому. Але з іншага боку, сённяшняя урачыстасць запрашае нас увайсці у саму нутро Пана Бога. Бог з'яўляецца камуніяй, камунія любові. Айцец і Сын і Дух Святы, яны непадзельныя. Непадзельныя ў сутнасці, у боскасці сваёй, гэта нешта адно. Але сапраўды, ствараючы камунію, паказваюць нам, што Бог ёсць любоў. Не можна любіць, калі хтосьці ёсць адзін, сам. Гэта тая таямніца унутранага жыцця Пана Бога, которую, такімі чи іншымі, прабачце, словамі можам мы, багасловы, неяк выказаць. Калі называем Бога любоўю, і Бог бы быў адной асобай, адной істотай, то у чым бы засноўвалася, на чым бы засноўвалася гэтая любоў? Любіў бы самога сябе, праз сябе. Калі бачым Бога Айца і Сына і Духа Святога, то бачым гэтую узаемную любоў, якая перадаецца ад Айца да Сына, ад Сына да Айца у Духу Святым. Гэта багаслоўскія роздумы, да іх можна моцна там не прывязваць увагі. Тым не меней, другое чытанне, оно паказвае нам, што значыць быць хрысціянамі, што значыць вызнаваць Бога ў Святой Тройцы. Браты, радуйцеся, будьце дасканалымі, суцяшайцеся, будьце аднадумцамі, жывіце ў спакоі, а Бог любові і міру будзе з вамі. Праслаўляць Пана Бога ў Святой Тройцы — гэта не толькі вызнаваць вуснамі Айца, Сына і Духа Святога, рабіць знак крыжа. Зразумела, гэта адназначна, важна, істотна. І кожны няхай падумае, як часта я праслаўляю Бога вуснамі сваімі. Найпрыгажэйшая, найглыбейшая малітва — хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, якому мы добра ведаем, як часта ёй малюся, сапраўды праслаўляючы Пана Бога у духу радасці, удзячнасці, праслаўлення вуснамі сваімі. Але быць хрысціянінам і жыць у хвале дзеля хвалы Тройцы Найсвяцейшай — гэта значыць прымімаць тое, што нам дае Бог Айцец, Сын Божий і Дух Святы. Бог хоча быць Богом, который з'яўляецца блізка. Бог любоў хоча увайсці з намі ў адносін, быць Богом з намі, для нас, сярод нас, так як мы чуем сёння у літургіі слова. Пытанне да нас, ці мы хочам, каб Бог быў з намі? Ці мы хочам сапраўды перажываць сваю штодзённасць у Божай прысутнасці, дзякуючы за дар жыцця, бо гэта не мая ўласнасць, Бог дае мне жыццё. Разумеючы, як трэба жыць, бо Бог дае мне права. Разумеючы, што жыццём хрысціяніна з'яўляецца любоў, бо Хрыстус палюбіў мяне і аддаў сваё жыццё. І таксама разумеючы, што маю ў сабе моц Духа Святога, который дае сілы, натхняе, падбадзёрвае. Гэта тая наша паслухмянасць, которая вядзе нас до таго, што наше жыццё хрысціянскае становіцца такім сапраўдным сведчаннем на хвалу Пана Бога. Радуйцеся, будьце дасканалымі, лепей сказаць, будьце міласэрнымі, суцяшайцеся, будьце аднадумцамі, жывіце ў спакоі. Праграма хрысціянскага жыцця на хвалу Найсвяцейшай Тройцы. Варта звярнуць увагу на гэтыя словы, на гэтыя, можна сказаць, этапы нашага жыцця, якім чынам мы іх перажываем, якім чынам мы дарастаем да гэтай глыбокай сапраўднай радасці, міласэрнасці, суцяшэння, аднадумнасці, будавання супакою. Гэта тое заданне, якое хочам мы прыняць сёння падчас гэтай урачыстасці, каб сапраўды жыццё нашае было гімнам на хвалу Найсвяцейшай Тройцы, словамі сваімі, малітвамі, але таксама
канкрэтнымі учынкамі, канкрэтнымі паставамі, якія вядуць нас да зразумення прысутнасці Пана Бога. Але таксама знешне паказваюць, што Бог ёсць любоў. Калі яна жыве такімі прынцыпамі, вартасцямі, гэта сапраўды нешта важнае, глыбокае, і яно прамянее на тых людзей, хто яшчэ Бога не спазнаў. Ісус сёння кажа ў Евангеліі: той, хто не прыняў, не паверыў у імя адзінароднага, той ужо сам асуджаны. Чалавек асуджае самого сябе менавіта на такую самотнасць, на тое, што Бог ніколі не будзе блізка, не таму, што Бог не хоча, таму, што я не хачу. Я магу адкінуць блізкасць Пана Бога, магу адкінуць веру сваю, гэтую Божую любоў. Але сёння молімся і просім, каб кожны чалавек, которому Бог дае гэтую ласку, прынимаў Божую любоў з верою, з адданасцю і з вялікай пакорай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому і Богу, які ёсць, які быў і які прыходзіць. Амен. Адкажам на Божае Слово, вызнаючы нашую святую веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Айцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. З'єднані у Духу Святим, праз посредництва Єзуса Христа, узнесем на Бога Отца наши просьбы. Молимся за святый костел, как он объявлял свету любовь Бога Отца, Сына и Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які не ведаюць Бога, каб Дух Святый открыл им всю правду. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, каб яны отважно навучали про любовь Отца, Сына и Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, особливо за Ивана и Розалию, каб у небе яны могли прославлять у Троицы одиного Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, каб Бог любови и спокою был завсёды з нами. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже наш Ojcze, дай нам Духа Святого, Духа любові, Духа Твоего Сына, які живе і владарить на віки вічні. Амин. Номер 291. Слава
Духа Святого, являйтесь моцей вас. Супокой вам, супокой, как сник ваш страх вам, супокой, супокой вам, супокой, как сник ваш страх вам, супокой. Возьмите Духа Святого, возьмите Духа Святого, являйтесь моцей вас. Возьмите Духа Святого, возьмите Духа Святого, являйтесь моцей вас. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, мы звертаемся до Тебе и покорно просим, освяти наши дары, и праз эту ахвяру учини нас сами Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана нашего. Pan z Wami. І з Духом Твоїм Uboru serce. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан. Не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаём таксама і аб Тваім Сыне, і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае божства, мы ушаноўваем тры Божыя асобы, адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херувімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Там єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос
и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего преступления. Panie, uspamiнаючы зваўчую руку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе прачыстым абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугаў Тваіх Івана і Разалію, якіх Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ім, якія сталі праз хрост падобнымі ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Калі Христус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць.
каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых. Бо ўбачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе векі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча всемогутне, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі. Таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахи нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, как Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
покольки вы сыны, послал Бог у ваше серце Духа Сына Своего, який ускликає Абба Отче. Номер 24. Благословленный во всем.
тела Христа. Молимся. Пане Боже, сакрамент, який ми прийняли, і віра в одиного Бога у святої неподільної Тройці, нехай принесуть нам збавлення душі і тіла. Раз Христа
Pana naszego. Слухайте, як я виходить. Дорогі парафіяні, шановні гості нашої парафії, щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву, за прославлення Бога в Найсвятейшій Тройці. Дякуємо вам за складене ахвяровання, і так само за вашу допомогу, служення на користь нашої парафії. І так само сердечно дякую за ахвяровання, складане на потреби будови нашого костьола. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла 1 чэрвеня ў панядзелак успамін святого Юстына, мучаніка, у сераду 3 чэрвеня успамін святого Кароля Луангі, паплечніка, мучаніка. У чацвер 4 чэрвеня урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Езуса Хрыста. У гэты дзень святыя імшы ў нашай парафіі о 7, о 12 і о 19 гадзіне. У гэты дзень хочу таксама шчыра памаліцца і падзякаваць пану Богу за ксяндза Олега у 21-ю гадавіну святарскіх пасвячэнняў. У пятніцу 5 чэрвеня успамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. На гэтым тыдні таксама прыпадаюць першы чацвер месяца, калі асаблівым чынам мы молімся ў інтэнцыі новых пакліканняў да службы Божай у святарстве, у манаскім жыцці і таксама да службы літургічнай алтара. Першая пятніца месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса, у гэты дзень дадатковая святая імша 12 гадзіне, а пасля вечаровай святой імшы запрашаем на ўсяночную адарацыю Найсвяцейшага сакраменту у інтэнцыі абароны жыцця і святасць для нашых сем'яў. Першая субота месяца, дзень ушанавання беззаганнага сэрца Марыі, адмысловае ружэнцовае фацімскае набажэнства адбудзецца ў 18:15. Наступная нядзеля, гэта першая нядзеля месяца, молімся за суполкі жывога ружанца нашай парафіі. А інтэнцыя на чэрвень молімся аб паспяховай здачы экзаменаў для моладзі, а таксама аб бяспечным і добрым адпачынку для дзяцей падчас летніх канікул. Нагадваем, што з 1 чэрвеня у нашай капліцы змяняецца расклад набажэнстваў на летні час. У буднія дні святая імша будзе о 19 гадзіне, а ў нядзелю о 9, у 10:30, о 12 і о 19 гадзіне. У чэрвені штодня запрашаем на чэрвенскае набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса у 18:30 і таксама ў нядзелю. У чэрвені о 18 гадзіне выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, у 18:30 набажэнства і о 19 гадзіне святая імша. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую імшу можна запісаць самастойна. Прыгадаю, што гэта той адзіны дзень, ці імша святая складковая. Яе можам адпраўляць з дазволу ксяндза біскупа. Часамі не хапае месц, датаў на такія індывідуальныя імшы. У такім выпадку можна і трэба самастойна запісаць у шытку, і гэта інтэнцыя будзе адпраўлена ў аўторак о 19 гадзіне. У кожную сераду мы молімся таксама да святого Юзафа, асабліва дзякуючы за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. 6 чэрвеня, на бліжэйшую суботу, у Вуцлаве адбудзецца святкаванне сусветнага дня дзіцяці. Таксама мы запрашаем далучыцца да пілігрымку, якую ладзім у Вуцлаў, асабліва для дзяцей, таксама для бацькоў. Выезд адбудзецца 6 чэрвеня о 9 гадзіне. Запісацца можна да 4 чэрвеня, каб мы маглі зарганізаваць адпаведны транспарт. У нядзелю, наступную нядзелю 7 чэрвеня, плануецца правядзенне працэсіі Божага цела ў Мінску. Урачыстасць Божага цела будзе ў чацвер, а працэсія такая агульнамінская адбудзецца ў наступную нядзелю. Пачатак о 9 гадзіне на Золотой Горцы будзе імша святая і потым працэсія. Таксама пасля заканчэння працэсіі, хто далучаецца толькі на працэсію, адбудзецца святая імша ў архікафедральным касцёле. Згодна з распараджэннем ксяндза арцыбіскупа, у гэты дзень, у наступную нядзелю, ад 9 до 13 гадзіне ва ўсіх парафіях Мінска адмяняюцца святыя імшы. Такім чынам, у наступную нядзелю у нашай парафіі святая імша будзе толькі вечарам о 19 гадзіне. Сёння пасля святой імшы у 13:30 у нашай капліцы адбудзецца дабрачынны канцэрт. Выступяць наша парафіянка Тацяна Канарская з сябрам Назарам Малышевым. Вельмі сардэчна запрашаем, каб паслухаць добрую, прыемную класычную музыку.
Гэта ўсе аб'явы, дарагія браты і сёстры, няхай добры і міласэрны Бог надзеліць сваім благаслаўленнем, патрэбнымі ласкамі, дарамі ўсіх, асабліва хто святкуе свой дзень нараджэння, іміны, святы свае на гэтым тыдні, апекі Маці Божай, супакою ў сэрцы і таксама моцы Духа Святога, каб мы кожнае сваё свята праслаўлялі Пана Бога ў Тройцы Святой, дзякавалі за дар жыцця, за дар збаўлення і сапраўды жылі на Божую хвалу. Прыміце дар Божага благословення. Пан з вами и с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михале, Не рожи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, няхай яго знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якія на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь с нашим порятунком, Святый Архангеле Михале, молися за нас. Номер 311. Життям смиротних наповнив,